Што варта і чаго не варта рабіць на радаўніцу? Ці сумяшчальнае сапраўднае праваслаўе з ухваленнем вайны? Пра гэта ды іншае мы пагутарым у сённяшняй праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І наш сённяшні госць – праваслаўны святар, отец Александр Кухта. Отец Александр, дзякуй вялікі, што знайшлі час пагутарыць. Вам таксама добрый дзень. Сёння беларусы адзначаюць радаўніцу, людзі ездзяць на могілкі, прыбіраюць магілы родных і ў некаторых мясцовасцях нават робяць трапезы проста на могілках. Паводле праваслаўнай царквы, што з гэтага добра, а што з гэтага не варта рабіць? Кожны год усе СМІ задаюць вось менавіта гэта пытанне, што добра, што не варта, што варта. І мне падаецца, што ўсе людзі ўжо больш-менш у курсе, але кожны год гэта ўсё роўна застаецца гарачай тэмай. Я б сказаў, што пэўна галоўнае правіла паводзіць сябе на могілках у тым, што трэба заставацца людзьмі, таму што ёсць розныя людзі, розныя традыцыі, і нават калі мы выйдзем па-за межы Беларусі, ёсць нават розныя краіны, дзе гэта традыцыі таксама адрозніваюцца адна ад адной. Таму вось такого вялікага плану на ўсе выпадкі ў праваслаўнай царквы на самой справе няма. Акрамя аднаго правіла – будьце людзьмі. І ўсё. А ў чым сэнс сённяшняга дня менавіта паводле праваслаўнай традыцыі? Все проста. Мы верым, што ў Господа Бога няма памерлых. І вось у нас 10 дзён таму быў Вялікдзень, мы яго адсвяткавалі ў кругу нашых родных і блізкіх людзей, а зараз вось гэтую велікодную радасць панеслі да тых, каго зараз з намі няма. Гэта нашы бабулі, я не ведаю, маці, у каго-то пэўныя сябры, браты, сёстры, дзеці. Але гэта тыя людзі, якія нам таксама дорагія, пра каго мы памятаем. А ці могуць тыя людзі, якія жывыя, якія на гэтым свеце, ці можам мы сваімі дзеяннямі ўплываць неяк на лёс душаў тых людзей, якія ўжо ў іншым свеце? Ну, гэта цяжкае пытанне. Я думаю, што розныя святары вам дадуць розныя адказы на гэта пытанне. Але я думаю, што галоўная мэта вось такіх сустрэч на могілках, не тое, што галоўная, але адна з галоўных, гэта тэрапеўтычная мэта, калі мы успамінаем пра любоў паміж намі жывымі, паміж нашымі памерлымі блізкімі і паміж адно адным. Гэта тое ж нават дзеля чаго, вось калі ставалася толькі адна гэта мэта, яно ўжо шмат каштуе. Вы ўжо сказалі, што галоўнае на радаўніцу і на могілках, як і ў любой іншай сітуацыі, проста заставацца людзьмі. Ці значыць гэта, што нічога страшнага ў нейкіх нават язычніцкіх, паганскіх рытуалах, там, не ведаю, у тым, калі людзі ядуць проста на магілах, вы не бачыце? Но вы думаете, что есці на магілах і піць на магілах гэта ўласціва нашай беларускай культуры? Я ў гэтым вельмі моцна сумняваюся. Я ведаю, што дзесьці там у іншых краінах, не ведаю, краіны Востоку, пэўна, такія правілы ёсць менавіта ўласцівыя вось тым людзям, тым народам. Але бачачы, гледзячы, назіраючы за тым, як гэта адбываецца ў Беларусі, я разумею, што гэта штосьці не хрысціянскае вось час ад часу, калі я назіраў на свае вочы п'яных людзей і людзей, якія забываліся, што яны на могілках і пра правілы паводзіны на могілках. І мне падаецца, што гэта не вельмі добра. І я выбачаюся, я проста удакладню, гэта сапраўды гэта не шмат дзе ў Беларусі, але ў некаторых мясцовасцях я сам назіраў, у тым ліку і в адной са сваіх вёсак, адкуль паходзяць мае бабуля і дзед, яны ішлі менавіта на радаўніцу на могілкі, там слалі абрус, не пілі, дарэчы, там на могілках, але вот клалі нейкая ежу там і елі вот просто таксама на саміх могілках. Гэта нармальна, калі людзі нічога там такога кепскага не робяць? І відавочна, што гэта старая традыцыя была. Так, гэта старая традыцыя, гэта штосьці народнае, нават я ўпэўнена, што карані гэтага яны паганскія, але справа ў тым, што ў хрысціянства ёсць такая штука, як інкультурацыя, калі мы бярэм вось мясцовыя паганскія традыцыі і надаем ім новы хрысціянскі сэнс. Самы вось такі вядомы прыклад інкультурацыі – гэта дата, калі мы святкуем нараджэнне Хрыстова, 25 снежня, таму што да хрысціянскіх часоў гэта было
было свята, калі сустракалі бога сонца, вось дзень пасля якога зноў пачынаў расці час у сутках, калі свеціць сонца. Вось. І таму я разумею, што замест таго, каб ваяваць з гэтымі традыцыямі, мне падаецца, што больш правільна было б іх зрабіць больш чалавечымі, больш правільнымі і надаць ім хрысціянскі сэнс. Многія беларусы сёлета не маюць магчымасці паехаць у Беларусь на радаўніцу, бо ім пагражае на радзіме пераслед. Якую параду вы далі такім людзям? Гэта пытанне тычыцца мяне самого, таму што я таксама жыву не ў Беларусі, таму нават я з вами размаўляю. І таму, калі я думаў над тым, а што я магу зрабіць, як я магу супакоіць сябе, як я магу у гэты дзень і ўвогуле ва ўсе дні памятаць пра сваіх блізкіх людзей, я зразумеў, што ў мяне ёсць два спосабы гэта рабіць. Першае, гэта добрыя справы, якія я раблю, менавіта памятаючы пра маіх блізкіх людзей. І другая справа, гэта малітва за іх, неважна дзе, у храме, дома, на працы, дзе заўгодна, але два маіх лайфхакі, якімі я карыстаюся. Вы цяпер святар праваслаўнай царквы ў Літве Канстантынопольскага патрыархату. Чаму вы прынялі рашэнне сысці з расійскай праваслаўнай царквы? Гэта цяжкае комплекснае пытанне, над якім трэба доўга рэфлексаваць, але галоўная прычына гэта крызіс, які абвастрыўся ў Беларусі пасля 2020 году, які яшчэ больш абвастрыўся пасля вайны, пасля таго, як афіцыйныя царкоўныя ўлады падтрымалі вайну, і крызіс, які доўжыцца да сённяшняга дня. Так, я не знайшоў сабе месца ў гэтай сістэме. Напярэдадні свята перамогі ў школах Беларусі прайшоў агульны урок, і там паказвалі відэа айца Фёдора Поўнага, якога называюць духоўнікам Лукашэнкі. І ў гэтым відэа айцец Фёдор наўпрост адкрытым тэкстам параўноўваў цяперашнюю вайну ва ўкраіне, якую вядзе Расія, з той вайной, які Савецкі Саюз вёў супраць нацыстаў. І фактычна ён называў тых расейцаў, якія ваююць цяпер ва ўкраіне, новымі героямі, якія прыйдуць у беларускія школы. Як бы вы ацанілі такую прамову? Давайте пачнем з таго, што менавіта гэты ўрывак я не глядзеў. Я гэта рабіў спецыяльна, таму што мне было б вельмі балюча глядзець, мне заўсёды балюча глядзець такія прамовы нашых святароў. Але калі мы адыдзем на дыстанцыю і паглядзім не на толькі айца Фёдора, а на ўвогуле крызіс беларускай царквы, мне падаецца, што зараз у беларускай царкве ёсць вялікая трагедыя. Трагедыя ў тым, што царкоўнае кіраўніцтва, яно чым далей, тым больш забываецца пра Хрыста, і чым далей, тым больш абслугоўвае прапаганду Лукашэнкі. І чым далей, тым больш яно нагадвае тых самых кітайскіх малпаў, якія закрываюць вусны, вушы і вочы, быццам яны нічога не чуюць, не бачаць і не гавораць. І все. Я ў гэта бачу трагедыю менавіта для царквы, таму што калі царква перастае служыць Хрысту, яна становіцца бессэнсоўнай. Але з іншага боку, гэта пэўна перамога для рэжыму Лукашэнкі, таму што ён знаходзіць падтрымку для сваёй легітымнасці. Вы гаворыце менавіта пра прапаганду рэжыму Лукашэнкі, але таксама некаторыя гавораць, што фактычна царква з'яўляецца часткай расійскай праваслаўнай царквы і атрымоўвае свае каманды з Масквы, так бы мовіць, і з'яўляецца адміністрацыяй, якая абслугоўвае ідэалогію так званага рускага міра. На вашу думку, царква ў Беларусі больш залежыць ад таго, што скажуць у Маскве, ці ўсё ж такі яна больш залежыць ад адміністрацыі Лукашэнкі? Ці адно і тое ж цяпер? У мяне ёсць тэорыя пра тое, што царква ў Беларусі, яна даволі вялікая, гэта шмат вернікаў, і што вельмі важна, гэта тысячы святароў на месцах. А калі мы маем справу з такімі вялікімі супольнасцямі, то тут ужо важна разумець, што святары гэта беларусы, гэта грамадзяне Беларусі, якія ходзяць па тым самым вуліцам, якія глядзяць, я не ведаю,
тое самае тэлебачанне ці чытаюць тыя самыя незалежныя СМІ у інтэрнэце. І таму калі мы, ну, моя тэорыя, калі мы возьмем, напрыклад, там 100 выпадковых людзей на вуліцах Беларусі і 100 выпадковых святароў і спросім іх пра я не ведаю, пра то, як яны адносяцца там да падзеяў апошніх гадоў, то мы прыкладна атрымаем больш-менш аднолькавую разбіўку адказу. Там будзе некаторы адсотак тых, хто падтрымлівае, любіць Расію, падтрымлівае вайну, але будзе таксама больш-менш аднолькавы адсотак тых, хто гэта ўсё не падтрымлівае, тых, хто і таксама будзе вялікі адсотак тых, хто, ну вось, мая хата з краю. А вы говорите, вы сказали про святароў просто, а калі говорить про верхушку, так бы мовіць, про царкоўную адміністрацыю, ці адбываецца цяпер нейкая зачыстка, і як бы вы ацанілі фігуру цяперашняга мітрапаліта Веніаміна, ці вядзе ён нейкую свядомую палітыку, каб у адміністрацыі, у тых кіроўчых структурах царквы былі менавіта людзі адданыя рэжыму, адданыя ідэалогіі рускага міру? Я не ведаю адказа на гэта пытанне, але наколькі я разумею працэсы, якія там ёсць, па-першае, па-другое, ну, калі я яшчэ жыў у Мінску, я таксама сустракаўся з мітрапалітам Веніамінам, я бачу ў ім чалавека, які добры манах, вось прыклад менавіта добрага манаха, які не на сваім месцы, які стаў мітрапалітам, стаў епіскапам, і ў яго няма тых рыс, якія патрэбны для гэтай пасады. І я бачу чалавека, якому цяжка, і які разумее больш-менш сітуацыю, але яму вельмі страшна, таму што на яго давіць так і з адміністрацыі Лукашенка, і з Масквы, і свае ўласныя, пэўна, страхі, і гэта яго ўласная трагедыя. І ў гэтай яго менавіта трагедыі я магу яму толькі спачуваць і спадзявацца, што я не акажуся на яго месцы. Вы сказалі пра нейкія рысы, якія патрэбны вось менавіта іерарху царквы, а якія гэта рысы? Што трэба мець, каб быць на гэтай пасадзе і адпавядаць ёй? Ну, першая галоўная рыса, што іерарх, увогуле, любы чалавек царквы павінен быць хрысціянінам. Тут ужо не мне ацэньваць нікога, таму што гэта справа толькі Бога. Вось хто добры хрысціянін, хто не добры, я не ведаю сэрца кожнага з хрысціян. Але зразумела, што ў сучасным свеце таксама іерархі царквы гэта палітыкі, гэта людзі, якія павінны мець мудрасць і здольнасць трымаць дыстанцыю паміж царквой і паміж дзяржавай, таму што дзяржава гэта такая установа, якая імкнецца мець як мага больш улады, і якая імкнецца у тым ліку выкарыстоўваць царкву для таго, каб легітымізаваць свае дзеянні. А мы ведаем, што зараз дзеянні, якія здзяйсняе рэжым Лукашэнкі, гэта, ну, іх цяжка назваць хрысціянскімі, давайте так скажам мякка. І мне падаецца, што ў мітрапаліта Веніаміна катастрафічна вось гэтай мудрасці, гэтай здольнасці адстойваць сваю самасць проста няма. І гэта яго трагедыя. А ў мінулага мітрапаліта Паўла гэта атрымоўвалася лепш, і, можа быць, это атрымоўвалася толькі таму, што тады часы былі іншыя? Я не ведаю, тут таксама, калі мітрапаліт Павел быў на сваёй пасадзе, я не тое, што вельмі часта з ім сутыкаўся, але мне падаецца, што у мітрапаліта Паўла была адна важная рыса. Ён разумеў, што акружэнне робіць караля, вось, і таму так людзі, якія былі навокал яго, некаторыя з іх, гэта людзі, якія маглі вось гэту дыстанцыю утрымоўваць. Зараз я не хацеў бы назваць іх імёны, таму што шмат з іх засталіся з Беларусі. У Беларусі, але зразумела, што усе яны, калі змяніўся мітрапаліт, яны страцілі свае пасады. Апошняе пытанне пра асобы. Як вы ацэньваеце асобу айца Фёдора Поўнага, пра якога мы ўжо казалі? Пра яго часам кажуць не толькі як пра духоўніка Лукашэнкі, але як пра найбольш уплывовую асобу ў беларускім экзархаце РПЦ. Я думаю, што не. Давайте пачнем з таго, што я не ведаю, як яна на самай справе, але калі яшчэ я жыву ў Менску, і калі я назіраў прыход мітрапаліта Веніаміна, было бачна, што мітрапаліт Веніамін у гэтым сэнсе значна больш моцная фігура, для якога айцец Фёдор, калі з'яўляецца праблемай, то вельмі маленькай.
И больше я ничего сказать не могу, ну, потому что не ведаю. Адзінае, што гадоў 10 таму, калі я сутыкаўся з айцом Фёдорам у Менску, ён мне падаваўся такой моцнай фігурай, якую не тое, што варта было слухаць, але было варта мець на ўвазе, пра што ён кажа, і лепш было не сутыкацца з ім. А вось зараз, калі я паглядзеў невялікі кавалачак таго выступлення, пра якое мы зараз размаўляем, секунд 30, я ўбачыў чалавека пэўна зломленага, якому не пазайздросціш. А калі вы гаворыце пра нейкія пэўныя рэчы, якія ён тады казаў, ці можна сказаць, што ў яго было нейкае цэльнае бачанне, цэльная візія таго, якой ён хоча бачыць царкву ў Беларусі? Я не ведаю, і вось менавіта з гэтых боку я пра айца Фёдора нічога не магу сказаць. Хутчэй за ўсё, гадоў 10 таму ад яго было пачуццё ўлады, пачуццё чалавека, які можа ставіць перад сабой вялікія мэты і дасягаць іх, нават калі гэтыя мэты будуць каштаваць дорага для іншых людзей. Зараз я гэтага не пабачыў. Зараз я пабачыў чалавека, якому я больш спачуваў. Калі мы гаворым пра праваслаўную царкву ў будучай Беларусі, на вашу думку, ці можа яна заставацца ў структуры расійскай праваслаўнай царквы, калі будзе іншая сітуацыя, ці трэба праводзіць нейкую адміністрацыйную рэформу, атрымоўваць альбо там нейкую царкоўную незалежнасць, альбо мяняць юрысдыкцыю? Гэта цяжкае пытанне, на якое зараз цяжка адказваць, таму што незразумела, што будзе ўвогуле з нашай краінай праз 10 год, праз 20 год. Тут ёсць розныя варыянты. І таксама вось можна паразважаць. Напрыклад, што вось тычыцца царкоўнай незалежнасці. Некалькі тыдняў таму вось у сябе на канале я адказваў на гэтае пытанне, і я паразважаў, што царкоўная незалежнасць, яна працуе вось менавіта таксама, як і незалежнасць любой краіны. Калі яна знянацку падае з неба, калі людзі не разумеюць, дзеля чаго і што, то гэта незалежнасць нікому ніякай пользы не прыносіць. Але з іншага боку, калі людзі пачынаюць браць на сябе адказнасць за сваю краіну, ну ці ў нашым выпадку за сваю царкву, і калі яны разумеюць, дзеля чаго ім гэта незалежнасць патрэбна, то тады так патрэбна незалежнасць. Ці будзе такі запыт з боку беларусаў і беларускіх парафіянаў праваслаўных праз 10 год, ніхто не ведае. Таксама ёсць варыянт, ну, напрыклад, гэта застацца ў складзе расійскай царквы, але калі сама Расія пацерпіць вялікую паразу у гэтай вайне, у гэтай сітуацыі, і царкве, як вялікаму актару, нічога больш не застанецца, як пераасэнсоўваць сябе і шукаць іншыя мэты, іншыя сэнсы свайго існавання, шукаць путь да Бога, путь да Хрыста менавіта нанова. Вось. І гэта таксама не самы дрэнны выпадак. Ёсць выпадак, калі на тэрыторыю Беларусі вернецца Канстопольская царква. Ну, таму што гістарычна тэрыторыя Беларусі, нават там невялікі кавалачак Расіі, гэта тэрыторыя Канстопольскай царквы. Канстополь пра гэта памятае. І зразумела, што зараз гэта немагчыма, таму што ў Беларусі ёсць улада Лукашэнкі, але мы не ведаем, што будзе праз 10 год. І пэўна Канстополь таксама можа разглядаць магчымасць вярнуцца на тэрыторыю Беларусі, і тады ў Беларусі можа быць две праваслаўныя легітымныя царквы, расійская і канстопольская. Гэта таксама добра, таму што будзе нармальная здаровая канкурэнцыя. А калі вы яшчэ былі ў Беларусі, калі вы працавалі, так бы мовіць, у структуры расійскай праваслаўнай царквы, вы ж размаўлялі, напэўна, са сваімі з іншымі святарамі, і, можа быць, цяпер таксама падтрымліваеце нейкія кантакты. Наколькі гэта ідэя вяртання Канстантынопольскага патрыархату на тэрыторыі Беларусі была папулярная? Мне цяжка ацаніць вось гэты аб'ём папулярнасці, ну, таму што я ніякіх даследаванняў не праводзіў, але я магу сказаць са 100% упэўненасцю, што усе ці амаль што ўсе святары беларускія ведаюць пра такую магчымасць, разумеюць, што гэта можа адбыцца, і ўжо зыходзячы з гэтага ведання, а яшчэ раз падкрэслю, што ўсе беларускія святары пра гэта ведаюць, ўжо так кожны фармуе уласную пазіцыю. Таксама сярод іх, ну, мне падаецца, даволі вялікі адсотак тых, хто быў бы не супраць, каб Канстополь прыйшоў у Беларусь.
Дзякуй, отец Александр. І напрыканцы нашай размовы я хацеў бы вярнуцца все ж таки да сённяшняй даты, да радаўніцы. Магчыма, вы хочаце звярнуцца да нашай аўдыторыі з нейкімі словамі, з нейкім зваротам, што менавіта нагадаць, што менавіта варта рабіць у гэтую дату, ці можа пра што падумаць у гэтую дату. Ну, пэўна, я магу вспомніць толькі апостола Павла, які казаў пра тое, што самае галоўнае, што ёсць у хрысціянстве, гэта ўваскрэсенне Хрыстова. І калі ён не воскрес, калі гэта неправда, то нічога не мае сэнсу, не радуецца, нешта іншае. А калі воскрес, то давайте будем разам гэтаму радавацца, і Христос воскрес. З намі на сувязі отец Александр Кухта, праваслаўны святар. Вы глядзелі праграму «Пік свабоды». З вами ў студыі Алексей Знаткевич. Не губляйце свабоды.